На 86-м годзе сышоў з жыцця выдатны канструктар, доктар тэхнічных навук, заслужаны работнік прамысловасці Беларусі Валянцін Алексеевич Шурынаў, ураджанец Ростова-на-Доне. У 1964 годзе ён скончыў мясцовы інстытут сельскагаспадарчага машынабудавання і працаваў на Рассельмашы. А з 87-го года яго прафесійнае жыццё было звязана з Гомелем і развіццём Гомсельмаша. Валянцін Алексеевич займаў пасаду генеральнага канструктара, а пасля дырэктара галоўнага спецыялізаванага канструктарскага бюро па збожаўборачнай і кормаўборачнай тэхніцы. Распрацаваў і укараніў у вытворчасці першы беларускі збожаўборачны камбайн. Створаныя пад яго кіраўніцтвам сельгасмашыны зрабілі брэнд Гомсельмаш моцным і вядомым ва ўсім свеце. Але галоўнай сваёй заслугай ён называе тое, што ў цяжкія 90-е гады здолеў захаваць калектыў бюро, шанаваў сваіх супрацоўнікаў, вырашаў іх жыллёвыя праблемы, клапаціўся аб стабільным заробку. Нават на заслужаным адпачынку вучоны працягваў актыўна працаваць над мадэрнізацыяй серыйнай тэхнікі і новымі камбайнамі. У знак удзячнасці яго заслуг і ў развіцці прамысловасці горада ў 2025 годзе Валянціну Шурынаву прысвоена званне ганаровы грамадзянін Гомеля.